Ну немагчыма ахвяру гвалту абвінаваціць у тым, што вось яна там штосьці там зрабіла. Абвінавачваць трэба гвалтаўнікоў. А нас можна пахваліць за тое, што не гледзячы на ўсё гэта мы выжылі і пранеслі сваю мову у той час, як многія мовы свету зніклі. Папросту рабіць сваё, рабіць якасна і жыць у кайф. Жыць у кайф па-беларуску. Каб людзі натхняліся гэтым. Як мне распавядалі мае дзеды пра тое, што прыйшлі саветы, мы білі саветаў, бо іх ніхто не клікаў. Прыйшлі немцы, мы білі немцаў, бо іх таксама ніхто не клікаў. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. І як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а намацаваць і дзесьці нават вывуджваць беларускую нацыянальную ідэю мы з вами будзем. Я тут мог сказаць там блогер, рыбак, там яшчэ што-небудзь, тиктокер. А я скажу просто: дарога. Ці больш там как бы камусьці вядомы як Валеры Руселік, блогер «Дарога» у нас сёння ў студыі. Прывітанне, Валер. Вітаю, Зміцер, вітаю, шаноўнае гаспадарства. Слухай, я вырашыў з табой не спрабаваць зайсці да цябе неяк так збоку, там знізу зверху, там паспрабаваць цябе спачатку разняволіць, каб ты выдаў усе таямніцы. Давай ад самага адразу ў лоб. Скажи мне, а беларусы як нацыя, яны сфармаваліся ці не? Слухай, ну мы ж з табой ёсць. Мы-то ёсць, але это не значит, что Беларусь ёсць. Всё. А нацыя? Мы прадстаўнікі гэтай нацыі. Ёсць. А што гэта за нацыя? Гэта вельмі цікавая, романтычная, офигенская, найлепшая ў свеце нацыя, тому што яна не то, што не сфармавалася, а это нацыя, якая ад пачатку як стварэнне сусвету існавала. Я хацеў сказаць пра іншае. Гэта нацыя, якая увесь час у руху, увесь час ідзе. Магчыма, няма чаго радавацца за прычынаў гэтага руху, бо мы ўвесь час гнаныя, прыцісканыя, там гэтак далей. Мы вымушаныя там доўга вяртацца дадому, там шукаць сябе, мы дойдзем да Беларусі і так далей. Адстойваць сваё, бараніць сваё, але мы ўвесь час у руху, і вось гэта мяне захапляе. Тое, што рухаецца, тое ёсць жывое. Мы абсалютна жывыя. Нездарма у нас ёсць абсалютна цудоўныя словы: жыве Беларусь. Не яшчэ не памерла Беларусь, там па аналогіі там з суседзьмі некаторымі, ці яшчэ штосьці. Жыве Беларусь. Гэта вельмі жыццесцвярджальна і кайфова. Ведаеш, я тады буду таким адвакатам д'ябла і пра тое, мы ўвесь час у руху, мы рухаемся, і ўсё ніяк не можам спыніцца, там і ўсё ніяк не можам дайсці ні да Беларусі сваёй, ні да свайго дома, ні да сваёй мовы, ні да чаго свайго не можам дайсці, і таму некуды ідзем, некуды вот валачэм сваю крыўду, і ўсё. І так і будзем ісці праз стагоддзя ў той час, пакуль іншыя пабудуюць, разбудуюць, па-новаму пабудуюць, нешта яшчэ прыдумаюць, а мы так вот і будзем ісці. Ну, па-першае, тое, што там дзесьці будуюць, вынаходзяць і так далей, гэта робяць усе, у тым ліку беларусы, у тым ліку нарадзінцы Беларусі. Нам ёсць кім і чым ганарыцца. У нас багата, абсалютна багата асобаў, якія праслаўляюць Беларусь на ўвесь свет. Магчыма, папросту мы далёка не ўсіх ведаем і мала цікавімся гэтым. Ну, то есть тыя, хто дапамагае іншым нацыям будаваць іх дамы. Нічого страшного, вось такія мы шляхетныя людзі, такі цудоўны народ, які дапамагае іншым. Гэта ж выдатна. А самі ў земляначках там. Ну, я маю на ўвазе нацыя будаўнічы працэс. Слухай, земляначкі таксама не самы дрэнны варыянт. Па-першае, гэта вельмі экалагічна, па-другое, у сітуацыі, калі праз нас пракочваюцца ўвесь час, як тыя хвалі ў Абдзіраловіча, гэтыя войны, ну, шкада, калі нейкі там суперпалац разбамбяць, а землянку сёння зруйнавалі, заўтра новую збудавалі. Так што нічого страшна. А палацы пабудуем у іншым, больш бяспечным месцы.
Мы да Абдзіраловіча яшчэ вернемся. Я просто ты так умело перабіў мяне, калі сказаў, што мы за нацыя і не паспеў закончыць, як ты пачаў там, знаешь, як рассказывать про то, да мы ж там героическая, светлая, там все такое нация. Але что мы за нация, якая адраклася ад сваёй мовы, якая не ведае сваёй гісторыі, якая сваіх продкаў добра калі ведае па імёнаў сваім бабуля, дзядуля, а там, скажем, 3-5 калена пераважнай большасці, там я не пра адзінкі тыя, якія выбітныя кажу, а не ведае і не цікавіцца гэтым. Ты што мы за нацыя? Зміцер, ты опісваеш нейкую іншую нацыю, не беларусаў. Нічога мы нікога не выракаліся. У нас былі сотні гадоў акупацыі, у нас былі сотні гадоў асіміляцыі, у нас былі сотні гадоў і дагэтуль працягваюцца спробы знішчыць нас як асобны народ. Ну, немагчыма ахвяру гвалту абвінаваціць у тым, што вось яна там штосьці там зрабіла. Абвінавачваць трэба гвалтаўнікоў. А нас можна пахваліць за тое, што не гледзячы на ўсё гэта мы выжылі і пранеслі сваю мову у той час, як многія мовы свету зніклі. І мы не паўтарылі лёс, сумны лёс многіх народаў, якія таксама зніклі. У нас усцяж Беларусь, як той фэнікс, аднаўляецца, адраджаецца, і гэта папросту нейкі цуд. І такіх цудаў яшчэ ў свеце трэба пашукаць. Так што нічога мы не выракліся. Папросту гэта, як табе сказаць, гэта лягічнае наступства суседства з не зусім адэкватнымі дзяржавамі, скажем так. Ну вот я згодны, што в прынцыпе альбо уздымалася, адраджалася, альбо праносілі вось гэты знічнікі праз цемру стагоддзяў, пакутаў і ўсё, але ж неслі заўсёды адзінкі. А тыя усе астатнія, каго мы лічым нацыяй, ну ім-то не асабліва гэта цікава. Слухай, покажи мне хоць адзін народ, дзе 100% змагароў альбо пісьменнікаў. Я не пра змагарства зараз гавару. Вот мы зараз знаходзімся ў Польшчы, дзе на 100% усе гавораць па-польску. Бо у палякаў ёсць нацыянальная дзяржава, у нас сёння яе няма. А значыцца, а яна патрэбная беларусам, калі яны яе не будуюць? Слухай, ну спытаць, ці патрэбна спытаць у людзей, якія змагаліся і атрымалі паразу ў сілу аб'ектыўных нейкіх прычынаў, сказаць ім, што гэта не параза, гэта ваш выбар, ну гэта не зусім як бы сумленна. На наш лёс выпалі такія выпрабаванні. Ну што зробіш? Ну вось такі ў нас лёс. І нічога страшнага. Гэта не мы самыя адмовіліся. Гэта не мы не хочам нацыянальнай дзяржавы. У нас папросту вось на дадзены момант і 1000 гадоў з намі з усходу жылі людзі, якія ненавідзелі нас толькі за тое, што мы вось ёсць, і мы не яны. У нас за 1000 гадоў апошнія 100 гадоў мы ваявалі з гэтым усходнім суседам. У нас кожны 10-ы год гэта год вайны з гэтым суседам. Якая яшчэ краіна з нашых суседзяў, палякі, напрыклад, ці яшчэ хтосьці, можа сказаць пра сябе такое? І тут гэта не пахвальба, што вось мы там ваявалі. Гэта выпрабаванне страшнае, якое мы, аднак, пераадольваем. Мы дагэтуль не зніклі. Гэта азначае, што шанец на нацыянальную дзяржаву у нас будзе. Мы вельмі загартаваны народ у гэтых змаганнях, у гэтай адвечнай вайне за тое, каб быць самімі сабою. Толькі трошачкі волі дай, адразу з'яўляюцца беларускія школкі, беларускія ініцыятывы. От трошачкі дай гэтай вальготнасці, гэтай вольнасці, і ўсё квітнее і буяе беларускае. Так што все у нас будзе добра, дарма ты нас хаваеш. Год 10 2017-18 прыблізна вось так, і умовы, калі афіцыйна по закону, калі вырашае большасць бацькоў класа, а лепей усе бацькі класа, пераважная большасць, што мы хочам, каб нашы дзеці
нават калі гэта рускамоўная ад пачатку школу, але яны мелі беларускамоўную адукацыю, то дырэктар установы навучальнай школы СШ мусіў зрабіць усё, каб арганізаваць гэта. Праводзіцца бацькоўскі сход, дзе паставіцца гэтае пытанне на повестку дня. І кажам, а давайте мы вот наших, мы ж у Беларусі, нам же ж можна, по закону дазволена, давайте мы вот звернемся і зарганізуем беларускамоўны клас. І 99% бацькоў глядзяць вось так, і потым одна выражае думкі усіх гэтых 99. Вы что, хотите, чтобы у наших детей мозг сломался от вашего белорусского языка? То есть ни английское, ни испанское, ни немецкое, ни нават китайское у некоторых навучальных установах школа не ломая детям жыхароў тэрыторыі Рэспублікі Беларусь мозг, а беларуская ломая. Так это мы сами ці не самі? Не, гэта мы не самі. І з кім ты хочаш параўнаць? З палякамі ты параўноўваеш? А пакажы мне ў Польшчы хоць адно медыа, хоць аднаго палітыка, які транслюе думку пра тое, што польская мова гэта бедная мова, на ёй нельга выказаць нічога вялікага, ёсць толькі руская і англійская. Пакажы мне ў Польшчы хоць адзін такі прыклад. Пакажы мне ў Польшчы хоць адзін прыклад, дзе за польскую мову схопяць і зацягнуць у паліцыю. Пакажы мне ў Польшчы хоць адзін інстытут, універсітэт, у нас нагул як бы няма нічого, хоць адзін пакажы, у якім няма польскай мовы. Таму што палякі за такога палітыка не прагаласавалі, як беларусы ў 94-м годзе. А потым у 96-м годзе не прагаласавалі радасна за вяртанне рускай мовы дзяржаўнай і за сімвалы заката над балотам. І? Так вот табе... До 94-го года, што ўсе беларусы былі беларускамоўныя, выхоўваліся па-беларуску, былі паўсюль беларускія школы. Беларуская мова атрымала дзяржаўны статус у БССР, калі 76-м годзе, калі не памыляюся, калі яна ввогуле мела гэты статус. Што мы параўноўваем? Мы параўноўваем умовы акупаванай краіны з неакупаванымі краінамі. Гэта немагчыма параўноўваць. Была акупаваная краіна Літва. Была. Ну, і чамусьці вот спрабавалі іх русіфікаваць таксама, як і беларусаў, як і украінцаў, як і ўсіх астатніх, але чамусьці не русіфікавалі. Не русификовали, потому что у той же Литве коммунисты были национальные. Калі раздавали, Советский Союз раздавал на кожную республику, каб яны пабудавалі штосьці вось нацыянальнае значэнне, нейкі помнік. Яны што зрабілі? Яны аднавілі Троцкі замак. С чым мы параўноўваем? С кім? С тымі камуністамі, которые ў Беларусі закрывалі беларускія школы? Мы не параўноўваем. Мы кажам пра тое, што так, а можа тады гэта не адпавядае беларускаму характару, патрэбам вось гэтых людзей. Ну не хочуць яны нацыянальнага нічога. Потому что, а буду я хорошо говорить по-русски, то может быть в конце концов я даже в Москву попаду. Можа быть. Потому что іншых варыянтаў няма. А гэта зноўку што? Гэта стаўленне, якое насаджваецца метраполіяй і вось акупаванымі ўскраінамі. Гэта зноўку не сітуацыя вольнай краіны. Калі ты сядзіш і сабе выбіраеш, паеду я ў Петербург, альбо ў Варшаву, альбо ў Сан-Франциско, бо я маю аднолькавыя магчымасці. А што ў Беларусі шмат магчымасцяў, ужо нават не бярем. Я думаю, што ўсё ж таки больш было, чым у савецкай Літве, той же самай, да прыкладу. Паехаць у Сан-Франциско? Не, паехаць у тую ж самую Москву, кар'ерны рост зрабіць. Ну дык вось, толькі ў Москву і была магчымасць. Ну, чамусьці яны захаваліся, а мы радасна адмовіліся. Мы не адмаўляліся. Не трэба на нас спіхваць віну тых, хто нас усяляк асімілёўваў і рабіў не беларусамі. Гэта не наша віна. Не трэба нам браць чужую віну на сябе. Колькі можна. Беларусы і так столькі на нас насаджваецца, што ты нарадзіўся беларусам і ўжо вінаваты.
перад усімі, што ты не зрабі, ты беларус і ўжо ты вінаваты. Не трэба, у нас гэтай віны чужой вось па горла самае. То есть самый час ужо садзіцца так і гаварыць так, вы зараз вот прыйшоў час, что вы зараз вінныя нам, беларусам, поэтому мы вот сейчас сядем, а вы давайте нясіце нам, вяртайце нам мову, вяртайце нам гісторыю, вяртайце нам сімвалы нашыя беларускія і ўвогуле нацыянальную нашу годнасць і гордасць. Это да каго трэба звяртацца? Ну да тых, хто вінаваты. Да расейцаў? Не ведаю. Да ўсіх тых вот хто там вот. Слухай, безумоўна, нам трэба самым усё вяртаць, бо мы не маем ілюзіяў наконт таго, у якім мы свеце жывем. Мы жывем у свеце, дзе да беларусаў ну максімум ставяцца, вось калі гаварыць там пра некаторых нашых суседзяў, ну максімум як да такіх забаўных хобітаў, у якіх можа быць нейкае вот там нейкія свае матрошкі там пафарбаваныя там у сіні альбо чырвона-зялёны колер і як бы і ўсё. Вось і ўся гэтая рэгіянальная правінцыйная адметнасць. Вось і ў такой сітуацыі, вядома ж, ніхто не будзе нам нічога даваць. Ёсць цудоўная цытата Янкі Купалы з 1919 года, калі ён сказаў, што ніхто нас не збавіць ад гэтага ліхалецця, апроч як мы самыя. Ну, бо няма нікога, хто любіў бы нас самых больш, чым мы любім сябе самыя. Нам трэба папросту палюбіць сябе самых і браць сваё. Вось і ўсё. Твой погляд, вот гэтая пазіцыя, што я тутэйшы, вот тутэйшасць, наколькі яна была не на карысць вот, развіццю нацыянальнай свядомасці, ідэнтычнасці, умацавання і ўсяго астатняга, ці наадварот? Я лічу, што гэта цудоўная папросту рыса беларускай ідэнтычнасці. У беларусаў ёсць велізарная папросту прывязанасць да свайго роднага куточку. Незалежна ад таго, палякі над табой, расейцы над табой, немцы над табой, рэптылёіды над табой. А вось мой тутэйшы вот кавалачак зямлі, тутэйшая кропка сусвету. І я ў ёй ёсць. Я хаджу на зямлі, па зямлі, па якой хадзілі мае продкі. Я адсюль. Вось гэта ёсць наша аснова. І гэта цудоўна. Я не разумею, што тут можа быць дрэннага. То есть гэта, на твой погляд, не страх назваць сябе там беларусам ці літвінам там ці яшчэ там кім заўгодна, а гэта адзнака прывязанасці да вось гэтай кропкі на зямным шарыку. Безумоўна. А нават калі і страх, то давай зірнем на гэты страх інакш. Прыйшлі умоўныя акупанты і кажуць: ты не ты, а вось той, кім мы цябе назовем, а інакш мы цябе там заб'ем. І чалавек у гэтай сітуацыі знаходзіць мужнасць у сабе не пагадзіцца з гэтымі акупантамі, з гэтымі захопнікамі і назвацца тым, кім яны ему накідваюць. Ён не называецца відавочна беларусам, літвінам, гэтак далей, бо разумее, што за гэта расстраляюць. Але ён не выракаецца свайго пры гэтым. Ён не гаворыць наўпрост. Гэта таксама мудрасць. Гэта абсалютная народная мудрасць, і я ёю абсалютна захапляюся. Ты праглядзі п'есу тутэйшыя. Наколькі гэта геніяльны твор. Наколькі там паказана, як у нас змянялася там ідэнтычнасць у залежнасці там, які вецер з захаду ці ўсходу падзьме. І пры гэтым все адно застаецца. А мы адсюль. А што азначае адсюль? Тое, што мы ёсць сапраўдныя гаспадары на гэтай зямлі, калі па справядлівасці. А справядлівасць з'яўляецца адной з найважнейшых каштоўнасцяў беларусаў. Менавіта таму пра нас гавораць, што мы гэткі законапаслухмяны народ. У нас статут Вялікага княства Літоўскага, які пісаў Сапега, быў у свой час найдасканалейшым прававым дакументам у свеце. У нас адтуль гэта павага да закону. Што такое закон? Гэта агульна прынятыя правілы. Мы вызначылі такія правілы. Давайте па іх усе гуляць. І ты, і я. Гэта будзе справядліва. Калі не, давайте памяняем гэтыя правілы, і зноў будзе справядліва. Разумееш?
Я то разумею, але я добра памятаю гісторыю, калі у аднаго дзядулі там на вёсцы я пытаўся дарогу, куды мне прайсці. Ён мне адказаў на такой на добрай беларускай мове. Кажу, у вас такая выдатная мова, дед ад з перапугу, з перапалоху ледзь на сраку не сеў. Я по-беларуску, да ты што? Да не ў жизнь, не я, да ніколі. Я говорю, дык, а на якой мове? Да я по-нашаму, по-простаму. Ну, і в чым праблема? Ну, я не думаю, что это проблема, но гэта как бы можа быть просто сведчанне того, что ну не трэба ім гэтая беларускасць нейкая показывать нешта. Ну, вы беларус, я не беларус. Не, я не беларус, я тутэйшы. Каб ему не была патрэбная беларускасць, то ён вывучыў бы ўжо нейкую іншую мову, там расейскую чи якую, і гаварыў бы з табой не по-беларуску, не по-свойму. Ён гаварыў з табой по-свойму. Іншая справа, як называць рэчы, якімі імёнамі. Бо ёсць такі панятак у вёсках. Я сам яго сустракаў, запісваў у этнаграфічных экспедыцыях па Гарадзеншчыне, калі казалі, а мы вам там прозвішча сваё скажам, і поедем на белые медведzi. Вот эта память про рэпрэсіі, которые у нас былі, у кожнага пакалення былі і цяпер працягваюцца, яна нас змушае да бачлівасці, да таго, каб раскрывацца не перад усімі. Я калі хадзіў у гэтай экспедыцыі, чаму са мной гэтыя бабулі, дзядулі ахвотна размаўлялі? Бо я адразу прадстаўляўся, з якой я вёскі, дзе ў мяне сваякі жывуць. Я ўжываў мясцовую гаворку, і яны глядзелі свой, тутэйшы, то мы яму раскрыемся. І беларусы, яны вось як гэтая цыбуліна, ты здымаеш гэтыя апранахі, здымаеш на пластаванні гэта шыфроўка. Ты здымаеш, і ў цябе ў выніку ты знаходзіш сапраўдны цуд, цудоўных людзей, хоць да раны іх прыкладвай. Але да гэтага трэба дайсці. Свой і чужы. Для сваіх усё, што заўгодна. Для чужых, ну, паглядзім. Ножык 25 гадоў за спінаю насіць будзем. Вось так. Ну да, як там кажется, дай сякеру, нема, дык он же под лавой ляжыць, а это для сябе. Да? Вось, бачиш, для сваіх. Свае гэта вельмі важна. І гэта ў нас не вытруцілі. Гэта вельмі важная каштоўнасць. І ўсе складаныя сітуацыі, нават найноўшай гісторыі паказваюць, што беларусы вельмі адгукаюцца на бяду, калі яны бачаць, што бяда закранае сваіх. Ты паглядзі гэтыя фантастычныя зборы, калі там за адно імгненне там збіралі для людзей у патрэбе. І гэта толькі з-за таго, што ну, адчувалі, гэта свае, сваім трэба дапамагчы. І вось гэта свойскасць, вось гэта талака, гэта цудоўныя традыцыі і каштоўнасці нашага народа. Пераскочу троху, думаю, про это пазней паговорить, но просто уже раз вышли на тему своих. Я прыгадываю 9 жніўня, ночь с 9 на 10 жніўня 2020 года, і калі мы потым побачили гэтыя фоты і сведчанне того, як збівалі, мы сядзелі і казалі, гэта дакладна прыехалі маскалі. Это іх, бо сваіх не маглі так збіваць, не маглі так ставіцца. Потым аказалася, што свае, і яны працягваюць гэта рабіць. Адкуль столькі вось гэтага у гэтым вось хобіта народзе ўзялося? Адкуль ты хоркаў стока? У кожнага рода свая няўрода. Занадта шмат тых. Ну, слухай, ну мы живем у такой сітуацыі. Калі адценняў робіцца менш, калі агрэсіўная прапаганда і антыбеларушчына льецца на нас, яна робіць рэчаіснасць больш кантрастнай. Яна змушае людзей, якім камфортна папросту жыць, яна змушае рабіць выбар, каштоўнасны выбар на карысць кагосьці. І безумоўна, не бывае, што 100% вось падтрымліваюць адны і тыя ж каштоўнасці. Ёсць адносна невялікая група маргіналаў, вырадкаў, маральных, нацыянальных вырадкаў, якія дзейнічаюць супраць уласнага народа. Гэта бяда прысутнічае ў гісторыі кожнага народа. Мы тут не ўнікальныя. Вось, трэба папросту гэта разумець і не ставіць таўро нейкай недаробленасці, не варта ставіць таўро нейкай недаробленасці на ўвесь народ.
Ну ёсць вырадкі, ну што паробіш. Так, а калі мы не верылі, не маглі поверыць, што гэта свае, гэта што вот нейкая такая наша нацыянальная рыса нейкай такой ідэалістычнасці? Слухай, у нас папросту перад вачыма іншыя прыклады сваіх. У тым жа 20-м годзе незнаёмыя людзі запускалі да сябе ў кватэры дзясяткамі. Абсалютна незнаёмых людзей, ратуючы іх, ведаючы, што калі прылятуць вось гэтае ў чорным, што дастанецца ўсім і гаспадарам, і вось гэтым выпадковым гасцям гэтай кватэры. Колькі людзей ставілі камяні, каб дзверы ў пад'езды не зачынялись. Чаму мы не гаворым пра гэта, што гэта свае? Чаму нам абавязкова звяртаць увагу на вырадкаў? Гэта і апрыоры свае. Гэта пацверджанне таго, што да, вот хоббіты, ружовыя поні, ўсё, што хочаш далей. Але вот это вот, то есть вы такія ідэалісты былі, што мы не маглі поверыць, што у кожнай, як ты там кажаш, у кожнага рода свая урода, да. Ну ёсць такое. Ну таму што мы такі цудоўны народ. Мы апрыёры глядзім на свет, ну што все будзе добра, што будзе па справядлівасці. Пэўным сэнсе мы безабаронныя за гэта, што ну а вот прыбегаюць, дык а што з вами рабіць? Мы вам поверылі. Мы хотели по правилах, по законе, по сумленні, а вы вось так. У бойцы на вуліцы як адбываецца? Не бывае нейкіх такіх спарынгаў по 20 хвілінаў. Хто першы ляснуў, той часцей за ўсё і выйграў. А нас як з дзяцінства вучылі? Ты ж памятаеш, першым не біць. А вось калі ўжо хтосьці зачапіў, тады усялякае маральнае права маеш. Але пры гэтым мы заўсёды пакідаем, як вось гэтыя рыцары, магчыма, што вось гэты дрэнны чалавек, ён першы ударыць, і гэта будзе ў яго перавага, бо часцяком дастаткова аднаго удару. Ну вось такія мы рыцары. І таму мы плоцім сваю вось гэту цану за сваю высакароднасць, за сваю шляхетнасць, за сваю вось гэтую прагу неспатольную да справядлівасці, за свае вось гэтыя ружовыя акуляры на гэты свет. Мы плоцім. І гэта, ну, вось такая цена. Але я табе больш скажу, лепей быць такімі, чым быць таксама маральнымі вырадкамі, которые не вераць нікому, і которые пойдуць і першым ляснуць кагосьці. Лепей пражыць сваё жыццё шляхетна і сумленна, якую б цану за гэта не давялося плаціць. І мяне гэта захапляе ў беларусах. Давай-ка мы вернемся с тобой до Абдзіраловіча, до тутэйшых, до «Две души» и всего остатняга. Вот это вот описанное Абдзіраловічам, ну я троху как бы так по-іншаму, але там мерцаючая ідэнтычнасць беларусаў, вот это вот якая ўсё плыве, нешта мяняюцца, як хвалі і гэтак далей, а потым раз і в адной сям'і адзін паляк, адзін рускі, адзін беларус. Это як вот прывязка да зямлі, прывязка да свайго роду, прывязка да сваёй ідэнтычнасці, што гэта? Ну нічого страшного, ты паглядзі, вось калі мы згадваем Польшчу, дзе найбольш жыве беларусаў. Ну окей, Падляшша, гэта зразумела гістарычна. А дзе яшчэ? А там, дзе былыя нямецкія землі засялялі перасяленцамі з заходняй Беларусі. А кім засялялі? Тымі, хто вызнаваў сябе палякамі. І вось яны паехалі ў заходнюю цяперашнюю Польшчу, а іх дзеці, іх унукі адчулі ў сабе прагу да беларушчыны. І вось там яны з'явіліся. Нашае карэнне прарастае праз пакаленне. І гэта таксама цуд, які немагчыма да канца вытлумачыць, а таму немагчыма яго і знішчыць. Здавалася б, усё зачысцілі. Ужо ўсе змянілі свядомасць, усе ўсяго, як ты кажаш, выракліся. А потым іхныя дзеці ні з таго, ні з сяго пачынаюць гаварыць па-беларуску, пісаць беларускія вершыкі, крэмзаць штосьці бел-чырвона-белае, і ты хапаешся за галаву і думаеш, дык адкуль гэта ў вас? І вось гэта наш беларускі цуд. Скажы мне, гэта з той же самай оперы, калі, ведаеш, беларускі цуд яшчэ быў, гэта уменне адаптавацца, і нават не адаптавацца, а неяк так сацыялізавацца ў новым асяродку. Прыязджае беларус у свой час, я не ведаю, як зараз, потым 20-й год это змяніў, можа быть, 24-й вярнуў усё взад, але раней
Прыязджае беларус у Канаду, там в ЗША, в Аўстралію, там яшчэ халера ведае куды. Глядзіш, там паўгады прайшло, ну ці колькі трэба, каб першыя дакументы па легалізацыі атрымаць, в залежнасці ад якой краіны. І беларуса няма. І ўсё, і ён уже такі, я канадец, я амерыканец, вот из-за Беларусь. Нихчисан, дяденька, ничего не знаю. Тут тады пытанне, ці быў гэты чалавек беларусам, як быў у Беларусі, бо што мы укладаем у панятак беларусаў. Разумееш, калі чалавек і ў Беларусі нічога такога сябе не выяўляў, падкрэслена беларуска, ну паехаў і паехаў. І ў ім беларускасць гэта праяўляецца ў патрэбе трымацца правілаў. Ён прыязджае ў іншую краіну, апрыёры паважае яе, бо тут ну нейкі свая сістэма правілаў. Трэба легалізавацца, іду легалізоўваць. Ну ты хітрэц. Мову вывучыць, іду вучу мову. Гэта чалавек, які ў яго прыродна ёсць памкненне выконваць правілы, законапаслухмянасць і ўсё. Іншая справа, што калі мы гаворым там пра нейкага беларускае дзеяча, пра якого у нас няма ваганняў, што беларускі дзеяч, ён прыязджае, ён выракаецца ўсяго беларускага і робіцца ўжо там супер там канадцам, супер палякам, гэтак далей. Гэта ўжо іншая размова. Гэткіх выпадкаў нашмат менш, і кожны з іх гэта, ну, вось у ім трэба разбірацца, ці гэта нейкая асабістая трагедыя, ці што здарылася. Але гэта кожны выпадак настолькі асабісты і унікальны, што іх, ну, іх можна разглядаць як выняткі з правіла. Нема такога масава, што вось сведамыя беларусы едуць і выракаюцца гэта. Не. Ну, сведамых мы не гаворым, мы гаворым просто звычайных беларусаў. Чалавек... І вот бачите, які хітрэц, як ён сказаў, што калі вот такі просты чалавек, просты беларус з'язджае у умоўную Канаду і праз пэўны час, праяўляючы сваю беларускую законапаслухмянасць, становіцца канадцам, то гэта вот яго такая беларускасць у гэтым і праяўляецца. Гэтак і ёсць. І хто сказаў, што ягоныя дзеці, а нават і сам гэты чалавек праз колькі-то гадоў не выявіць у сабе яшчэ штосьці беларускае, акрамя законапаслухмянасці. Мы ведаем вельмі шмат гісторыю пра то, як людзі, выехаўшы па-за межы Беларусі, пачыналі размаўляць па-беларуску. Не адразу, азірнуўшыся вакол, уладкаваўшыся на новым месцы. Потым яны знаходзілі ўжо, мелі раскошу самапаглыбляцца, спазнаваць самога сябе і нечакана для самых сябе выходзіць да беларушчыны. Мы ведаем гэткія прыклады. Так што нічога страшнага. Можна сказаць, што беларусаў, выязджаючы за межы Беларусі, прырастае, а не робіцца менш. Бо калі чалавек не гаварыў у Беларусі па-беларуску, яму было дзынь на ўсе пагоні, чырвона-белыя сцягі, каліновскія гэтак далей, то з чаго раптам яму ў той Канадзе павінна гэта ўсё ззяць і свяціцца? Не павінна. Але мы ведаем выпадкі, калі му там не зяла, тут не зяе, а праз нейкі час заззяла. Альбо ў дзецях зазіхацела. Ведаем такія прыклады. Гэта ж выдатна. Ну, гэтыя прыклады мы ведаем, да, сапраўды я сустракаўся падчас сваіх паездак там, у розных гарадах з такімі людзьмі, якія, скажем, яшчэ дзецьмі-падлеткамі былі, з'ехалі з Беларусі разам са сваімі бацькамі там, на пачатку 80-х, а потым у 20-м, 21-м, 22-м годзе яны праз онлайн-платформы пачалі вучыць беларускую мову. Прыклад, пазітыўны. Дык давайце гаварыць пра пазітыў. Нам трэба як мага больш пазітыву нашага беларуска, таго, што нас натхняе. Вось гэта нам патрэбна. Тое, што будзе нас натхняць быць беларусамі. Як вось гэтага з этой нашай беларускасцю, з нашым увогуле з беларускімі нейкімі любымі месаджамі, творамі, дзеяннямі дастучацца, дайсці да шараговых беларусаў? Ведаеш, я прыгадываю два моманта. Першы момант гэта, безумоўна, 20-й год і дваровыя сустрэчы. Калі беларусы усе раптам для сябе адкрылі: вау, так это ж паветраны шар вольскі, які клас, а то, што вольскі паветраны шар 26 гадоў на той момант ужо как бы лупіў на сваіх канцэртах, ну как бы, а мы не знали. Ой, Купалаўцы, вообще тэатр, а то, што вы там каля Купалаўскага тэатра прыязджалі ўсё сваё жыццё, ну калі вы ў Мінску, а можа быць, калі з перыферыі, то прыязджалі таксама, ідучы
у гуму-цум каля яго праязджалі, так таксама мы не ведалі. Беларуская літаратура, о, класыкі, ой. Нават у нас ёсць, оказывается, беларускія філосафы. А гісторыкі, які ж клас, так мы ж, оказывается, не толькі во ў лапцях, а мы ж маглі яшчэ падворшай во гэтым во. Слухай, ну ты сам адказваеш на сваё пытанне. Каб дагрукацца, трэба найперш. Ну вот і што? Дык вот яно ж усё было. Пачакай. Каб у 20-м годзе гэта дагрукалася да гэтых людзей, трэба ж было калісьці напісаць той паветраны шар. Трэба ж было і тыя кніжкі напісаць, філізофскія альбо гістарычныя. Трэба было і купалаўцам стаць купалаўцамі. То бок адказ на твоё пытанне ў тым рабі сваё. Пільна і будзе вільна. Папросту рабіць сваё, рабіць якасна і жыць у кайф. Жыць у кайф па-беларуску. Каб людзі натхняліся гэтым. Нам не трэба распавядаць пра то, што толькі пра тое, што нас там усе білі. У нас такая няшчыміца, мы такія ўсе гаротныя. Ой, Божа ты мой Божа. Вось гэтага не трэба, калі гэта толькі адно. Пра гэта варта распавядаць, дзеля гістарычнай справядлівасці, каб падкрэсліць наш цуд, што нягледзячы на ўсе выпрабаванні лёсу нашага, мы выжылі і зрабіліся крутыя. Разумееш? А так нам трэба папросту натхняць людзей, што быць беларусам гэта не тое, што цябе там паб'юць, выганяць з працы, там забяруць у ментоўку ці штосьці яшчэ. А гэта азначае, што далучыцца да супольнасці нейкіх суперфайных светлых людзей. Вось што трэба рабіць. Дзе ж, калі ад самага дзяцінства нам даецца што? Ой, ты, як там, чырвоная вішня з-пад кораня выйшла, ці там, я мужик беларус, ай-яй-яй, пан сахі, касы, і вообще увесь тут у нейкім вот невядома ў чым, у лапцях, іду праз гады, праз стагоддзя, нясу сваю крыўду, там недзе побач, там хто-то там шашку нагала, нейкі чуб на бок, там папёрся там за сваю праўду, за свой гонар і годнасць, а мы ўсё прэм, і думаеш, ты нахер мне трэба гэта? Слухай, ты пра нейкую іншую Беларусь распавядаеш. Мы жылі з табой, я не ведаю, у розных сусветах, відаць, таму што я з дзяцінства ведаў зусім іншае. Я ведаў, што я не рускі, гэта першае. Калі ведаеш вось гэта дваравое, ты чё, не рускі? Я не рускі. Гэта ведаў. Па-другое, я ведаў, як мне распавядалі мае дзеды пра тое, што як у Другую светавую вайну было. Прыйшлі саветы, мы білі саветаў, бо іх ніхто не клікаў. Прыйшлі немцы, мы білі немцаў, бо іх таксама ніхто не клікаў. Мы баранілі вось свой лапцік вось гэтай зямлі. Разумееш, у мне такое дзяцінства было. Мне вельмі шкада, што ў цябе была вось гэта вось завыванне пра чырвоную вішню, гэта жах, хадзі сюды, я тебе пашкадую. У мяне, ва ўсіх беларусаў, што ты школьную праграму не вучыў, што не адкрыеш беларускую паэзію, ўсё нейкія там стогны, плачы, цяжкасці, вайна, дзе там бедныя беларусы, вот нешта там, іх там гоняць туды-сюды. Я ў школе чытаў Караткевіча, і там нічого такого не было. Там была... Это не школьная программа. Крутая Беларусь. Слухай, школьная программа гэта адно, і школьная программа не вызначае ўсё нашае жыццё. Вось, дарэчы, вельмі такі паказнік, давай трошки прыцішым мой аптымізм, ёсць такі паказнік праблемы, калі беларусаў апытваюць, а што вы там з беларускіх аўтараў ведаеце, і все называюць са школьнай праграмы, што чулі, і людзі, которым там 40, 50, 60, бо яны не чыталі больш нічога. Яны як бы не ведаюць. Гэта, канешне, праблема. І тут, тут як бы такое агульна-жыцейскае пытанне. Чытай, фармуйся, развівайся. І што не было ў школьнай праграме? Давай тады развівацца так, каб мы вызначалі, што будзе ў школьнай праграме. Чалавек лянівая істота, ён не будзе сам хадзіць, шукаць. Яно, як это было сказано, яно ж павінна быць вот на кончыках пальцаў. Вот ты працянуў руку, і табе раз сюды тут как бы і цікавае чытво, выбітная музыка на беларускай мове, там фільм па-беларуску, спектакль, вот білеты на спектакль і тэатральны зал вот за углом.
Слухай, самыя вялікія гультаі гэта рабы, нявольнікі. І пры гэтым яны самападманваюцца. Ну, яны ж нічога там не робяць выбару, там нічога не вырашаюць свой лёс там і так далей. Але пры гэтым іх усе эксплуатуюць. З раніцы ўстойла і пайшоў працаваць. Увечары паеў, паспаў, зранку зноў працаваць. Таму гэта такі самападман. Не быць гаспадаром свайго лёсу, не быць кавалём свайго шчасця. Увесь час трэба працаваць над сабою. Увесь час трэба імкнуцца, развівацца, быць шчаслівым чалавекам. Тая Беларусь, якую я люблю, гэта Беларусь шчаслівых людзей, а не нявольнікаў, не канапавых ваяроў і гэтак далей. Гэта, у мяне гэта краіна людзей, якія самарэалізаваліся. І для якіх амбіцыя она большая за Беларусь. Калі ўвесь свет не могуць усе быць такімі, которые вот самарэалізоўваюцца. А чаму не могуць? На адным заводзе мы все сабраныя. Ну, заводскія наладкі ўсе аднолькавыя. У нас сумесная такая літаратурна-музычная імпрэза ў Штутгарце разам з памідорам. Вот, і я, прэзентуючы сваю кнігу, згадываю вот тое ж самае, што табе казаў пра тое, што ў 20-м годзе беларусы раптам адкрылі, што ў іх вот купалаўскі тэатр ёсць, які ўжо колькі там на той момант гадоў 100 стаяў на тым месцы, што ў іх беларускія літаратары ёсць, што ў іх гісторыкі ёсць, і ўсё астатняе ёсць, аказваецца, але ў 20-м годзе толькі вот ўсё гэта адкрылі. Говорю, чаму? Вот як так вот можа быць? Бо ўсё ж яно было увесь час побач. Што паднялася адна жанчына і сказала: а это вы вінаваты, што мы пра гэта не ведалі. Памідор так і прысеў тут. Говорит, как так? Говорит, а вы ціха нам пра это гаварылі. Альбо недастаткова пераканаўча. Гэта прыклад чалавека, які не з'яўляецца гаспадаром свайго лёсу. Разумееш, это мне там не сказалі, это вот не я вінаваты. Разумееш? А можна ж інакш паглядзець. Вось, да прыкладу, я раблю сярод іншых сваіх праектаў, я раблю тык-ток-канал «Вытокі», дзе збіраю розныя цікавосткі пра Беларусь. І я далёка не ўсе гэтыя цікавосткі ведаў сам. Самы вялікі чалавек у свеце, самы высокі, самыя моцныя людзі, хто прыдумаў найлепшае піва ў свеце, а там беларускія карані там у Калюмба, там і гэтак далей. Я шмат чаго з гэта сам не ведаў, але я шукаю пастаянна, гэтым дзялюся. І ў мяне 85% аўдыторыі гэта людзі ўнутры Беларусі. І многія прыходзяць з чырвона-зялёнымі сцяжкамі на сваіх аватарках альбо ў сваіх нікнеймах і пішуць: вау, круто. Разумееш? І гэтыя людзі таксама даведваюцца разам са мною пра гэтую Беларусь. І мне шчасце даносіць гэтым людзям. У мяне няма такіх людзей, што а вы там слабавата нам гаворыце. Ну, слабавата, ідзі сам пачытай. Я размаўляю з тымі, хто чуе мяне. Раскідвацца на тых, хто цябе не чуе, альбо ты прынесі, падай, гэта марнаваць свой уласны рэсурс. Трэба працаваць найперш з тымі, дзе каэфіцыент карыснага дзеяння будзе максімальны. Хай гэта будзе меншая колькасць, але яны панясуць гэтае святло яшчэ шырэй. І гэта, вось, як мы Абдзіраловіча згадуем, вось гэта ліючаяся форма, ну і тут будзе, як колы па вадзе, будзе разыходзіцца і разыходзіцца. І ўрэшце даляціце да той жанчыны з Штутгарду. Нічога страшна, проста патрэбны час. Іншая справа, што дае дагрукаецца хтосьці іншы, а не ты. А ты ў гэты час дагрукаешся да вось таго, хто натхніць яе. Всё будзе добра. Ну, галоўнае, каб дагрукаліся. Тым не менш, глядзі, калі мы у 20-м, там, 21-м годзе, там, на першай палове асабліва записывалі ідэі, якія потым вот у гэтую кнігу пра нацыянальная ідэя на маршы патрапілі, то вот фактычна кожны чалавек, з якім мы размаўлялі і з якім у якога я пытаўся пра тое, вот тое, што адбываецца зараз і што адбылося ўжо з беларускім грамадствам, як гэта і што гэта і наколькі гэта змены незваротныя, мне ўсе казалі: пасту ў цюбік назад не запхнеш. Гэта ўсё незваротнае, грамадства змянілася, цікавасць да свайго з'явілася. Это мы думалі так тады. А вот калі паглядзець з 24-го года,
азіраючыся на ўсе тыя рэпрэсіі, якія працягваюцца за гэтую актыўнасць, за прыхільнасць да беларускага, да свайго, да сваёй ідэнтычнасці, все-таки можна запхнуць пасту ў цюбік? Слухай, можна спрабаваць яе запхнуць, і цяпер мы назіраем сітуацыю не унікальную ў нашай гісторыі. Нас увесь час намагаецца запхнуць у гэты цюбік, і штосьці запіхваюць, а штосьці прорываецца вонкі. І гэта такая цыклічнасць гісторыі, которая у нас ёсць. Наша, канешне, у ідэальным свеце наша задача перарваць гэта замкнёнае кола. Але ў гэтым коле, якое бясконца круціцца, цалкам нас запіхнуць у цюбік не атрымліваецца. Хоць увесь час намагаецца. Увесь час спрабуюць туды нас запхнуць. Хтосьці адыходзіць ад беларускага. Нічого страшна. Хтосьці прыходзіць. У мяне няма ілюзіяў наконт таго, што у нейкай агляднай будучыні я пабачу Беларусь сваёй мары. Нічого страшнага. Гэтую Беларусь не пабачылі і мае папярэднікі. І я памятаю, што пісалі жонкі і дзяўчыны слуцкіх паўстанцаў на іх сцягах. Яны пайшлі паміраць, каб жыла наша бацькаўшчына. Беларусь жыве шмат у чым насуперак з гэтым выпрабаваннем, гэтым спробам запхнуць нас у нейкі там цюбік, у нейкі канцлягер, там зрабіць нас кімсьці іншым. А мы працягваем жыць. Мы ідзем у тым ліку па костках нашых папярэднікаў, падымаем сцягі, которые зваліліся, выпалі з іх аслабелых рук і цягнем далей. І я перакананы, што вось гэтая цыклічнасць, она паўторыць і тое, што і за мной, і за табой таксама знойдзецца хтосьці, хто падыме гэта штандары з нашых аслабелых рук. І вось гэтая ідэя, гэтая мара пра Беларусь, она будзе рухаць нас наперад. І калісьці мы дойдзем да нашай Беларусі. Хацелася б, конечно, дайсці, але хацелася. Ці няма ў цябе такой перасцярогі, што калі прыйдзе час, калі мы раптам да гэтага дажывем і муры рухнуць, і мы вот такія з табой, вот Лукашук з Руселікам такія, праз пераход брэсцкі па мосце варшаўскім. Беларусы, глядзіце, мы тут вам нацыянальную ідэю. Я скажу, знаете што? Вот дорога. Со своей национальной идеей, откуль пришли, туда езите. А мы тут как-то сами. Слухай, тут два вельмі важныя моманты. Па-першае, нічого страшного, то, што яны скажуць. Ёсць вялікая частка беларусаў і ў замежжы, і ўнутры Беларусі, якія да нас з табой прыслухоўваюцца, якія маюць аднолькавыя погляды на жыццё. І знайсці сваіх мы з табою заўжды зможам і ў Беларусі, і па-за яе межамі. Гэта па-першае. Па-другое, нарэшце прыспеў час у нашай размове канстатаваць відавочнае. Нема адзінага беларускага нацыянальнага праекту. У нас ёсць цэлы букет беларускіх ідэнтычнасцяў. І разабрацца, прыйшоў час адкрыць вам вочы. І разабрацца, которая з іх вось самая беларуская, немагчыма, таму што яны ўсе існуюць, незалежна ад таго, як іх хто ацэньвае. У нас ёсць нацыянальна-рамантычны беларускі праект з усімі каліноўскімі, вялікімі княствамі, Васілём Быкавым і гэтак далей. У нас ёсць савецка-беларускі, у нас вось там Машэраў, у нас вот заводы, і все нормально, не чапайце. Вось. У нас ёсць іншыя, ну, вось гэты два такія самыя істотныя і перспектыўныя праекты да паразумення нацыянальна. Но у нас ёсць і іншыя. У тым ліку у нас ёсць людзі, якія адмаўляюць беларусам у самастойнасці. Яны кажуць, так, беларусы, але мы беларусы як частка кагосьці, як частка там расейцаў. І такія ёсць. То бок адназначна сказаць, хто такія беларусы, немагчыма. Я табе болей скажу. Мы ў гэты букет яшчэ можам дакінуць суквецця. Паглядзі, людзі вось выехалі цяпер. Мы з табой. Мы, беларусы, нас звязвае з Беларуссю нейкая ностальгія. Ёсць беларусы, которые ў Беларусі.
которые могуць дакрануцца да там муроў мірскага замку, там праплыць па нёмне, тое, па чым мы з табой ностальгуем, бо не можам заехаць. Ёсць, напрыклад, нашыя дзеці, хто выехаў у малым узросце і не памятае Беларусі, альбо хто нарадзіўся ўжо тут, але яны беларусы, бо іх бацькі беларусы. І ёсць болей за тое. Ёсць, напрыклад, беларусы аўтахтоны, якія жывуць па-за межамі Рэспублікі Беларусь сотні гадоў, і пры гэтым яны вызначаюць сябе беларусамі. Яны не, у іх няма ні ностальгіі, ні бацькоў, которые там жылі, напрыклад, беларусы Падляшша. І што з гэтымі людзьмі? Ну, яны таксама беларусы. І як вось нам ва ўсім гэтым суквецці зразумець, дык а што такое беларускі нацыянальны праект? У чым вось гэты рэцэпт, который з чалавека біялагічнага робіць чалавека ідэйнага, чалавека беларускага? Я вось доўга ламаю сабе галаву над гэтым пытаннем. Нічога не знайшоў апроч даўно ўжо сказанага. Першым і, бадай, самым беларускім нацыянальным героем Кастусём Каліноўскім і ягонымі паплечнікамі. Вось у меня тут на бранзалетцы гэта і напісана: каго любіш, люблю Беларусь, то ўзаемна. Любоў да Беларусі нас робіць беларусамі. Мы любім Беларусь, хоць па-рознаму яе разумеем, хоць любім нейкія розныя праявы, але нема такіх людзей, хто ненавідзеў бы Беларусь, атаясамляў яе з чымсьці дрэнным і сябе атаясамляў з чымсьці дрэнным. Не бывае такога, каб чалавек з чымсьці ганебным сябе атаясамляў добраахвотна. Заўсёды хочацца атаясамляць сябе з чымсьці файным, з тым, чым ганарышся, што любіш, што грэе табе душу. І вось мы ўсе па-рознаму грэем сабе душу гэтай Беларусі. Вось гэта любоў, гэтая цеплыня, вось яна і павінна нас яднаць. Нават калі нас грэе там, калі разбірацца ў дэталях, рознае. На гэтым мы і можам паразумецца. Паразуменне магчымае. Тое, што зараз нацыя расколатая і можа быць не напапалам, а на значна большую колькасць частак, не перашкода. Не перашкода, бо гэты раскол не адбываецца паводле нацыянальнай прыкметы. Ён не адбываецца па тым, што там я беларус, а там я не беларус, альбо што беларуская мова добрая, беларуская мова дрэнная, што Беларусь павінна быць частка Расіі, Беларусь павінна быць незалежна. Нема гэтага. У гэтым у беларусаў ёсць кансэнсус. Беларуская мова, незалежна ад таго, хто на ёй размаўляе ці не, гэта наша каштоўнасць. Гэта мова нашых продкаў, нашых бацькоў. Беларусы гавораць... майору у пастарунку у гародні раскажаш это, который будет табе говорить: говори на нормальном языке. Ёсць такія вырадкі, але далёка не ўсе. Не ўсе беларусы такія. Абсалютная большасць беларусаў пра гэта сведчаць і дзяржаўныя перапісы, сацыялагічныя даследаванні. Большасць беларусаў ўсё адно лічыць, уважае беларускую мову за каштоўнасць. Большасць беларусаў выказваецца за незалежнасць Беларусі. У нас як бы, нема такого расколу. У нас ёсць раскол толькі палітычны. І якраз антыбеларускія сілы, што ўнутры Беларусі, што за ўсходняй мяжой, яны намагаюцца стварыць гэты абсалютна штучны раскол і падзел сярод беларусаў, якого на сёння няма. Магчыма, ён з'явіцца, ёсць такая пагроза, але на сёння яго няма. І таму шанец захаваць нацыянальнае адзінства ў нас ёсць, і ён быў увесь гэты час. Добра, давай, набліжаючыся да завяршэння, просто ўдакладненне. Табе не падаецца, ўсё ж таки 21 стагоддзе. Все ж таки, можа быць, іншыя патрэбы ўжо час вымагае. І мы кажам тут пра нейкую глобалізацыю, трансатлантычныя карпорацыі, нейкае там уключэнне ў сусвет, усё астатняе. І тут мы нарэшце у нас атрымалася, і мы можам там гэтыя адрадзіць там нацыянальныя каштоўнасці, прыгожыя словы, але такія камяні, муры, мова, гісторыя, культура, і все такія: мы тут людзі сусвету, у нас глобалізацыя, мы такія з-за муроў, а мы тут там зато по-беларуску. І навошта гэта? Ці не атрымліваецца, што мы сябе заганяем у нейкі такі, я не ведаю, там нацыянальны пухір, будзем атрымліваць там некае такое задавальненне нацыянальна-эстэтычнае, але не ўвальемся у сусветныя тренды развіцця. Слухай, ты так разважаеш, нібыта вось гэты глобалізм,
культурны, гэта там штосьці дрэннае на захадзе. Нібыта там все павыракаліся сваіх каранёў. Ну гэта ж неправда. Возьми Скандынавію. Самыя шчаслівыя краіны і дзяржавы свету. Кожны год гэта пацвярджае вось гэты рэйтынг. Ну увесь час там першае, другое, трэцяе месца займаюць. У іх у школе выкладаюць ангельскую мову як другую. А пры гэтым не забываюць пра сваю. Пры гэтым яны цалкам падтрымліваюць усё сваё. Нема такога ў свеце, што все взялі, адмовіліся. Найлепшыя, самыя развітыя краіны, самыя паспяховыя краіны свету берагуць сваё. Гэта нашае. І пры гэтым усе разам існуюць. Самаізаляцыя гэта дрэнна, а не трыманне свайго. Трыманне свайго дае нам разуменне, што мы ў гэтым свеце не выпадковыя, што мы таксама вартыя чагосьці, што мы не горшыя за іншых, што мы таксама можам паразмаўляць з чалавекам на роўных. Разумееш, вось што такое сваё ў сучасным свеце, а не самаізаляцыя, ніхто нам не патрэбны, там айфоны, плайфоны, там вот это нічого не трэба. Гэта бздура. Возьми ўсе краіны свету самыя паспяховыя і паглядзі, хто з іх адмовіўся ад свайго. Ад свайго адмовіліся выключна краіны, якія трапілі пад акупацыю, которые былі асіміляваныя, знішчаныя, прыгнечаныя. А не тыя, хто меў свабоду і шанец развівацца як хочаш. Нема такого. Свабода – гэта ў тым ліку сваё. Добра. Такім чынам, новая Беларусь, у якую мы зможам вярнуцца, а гэта Беларусь з якім палітычным рэжымам? Прэзідэнцкая, парламенцкая, анархія, княства вялікае? Ну, наконт княства не, адразу скажу. Вось, але гэта будзе краіна з абраным народам рэжымам. Вось як мы ўсе разам пастановім жыць далей, гэтак і будзе. Вось як трэба адказаць на гэтае пытанне. Ну да, маючы ўжо такі досвед 94-го года, можна всякое там. Ну, як там сказаў Астапеня, мы ж хочам, беларусы дакладней, хочуць Лукашенку 2.0 такого, апгрейджанага, сучаснага. IT Лукашенку, но с моцнай рукой. Гэта вялікая памылка спрабаваць гаварыць за ўсіх. Я таксама беларус, і я такого не хачу. Ужо выказванне сацыёлага Астапені не адпавядае рэчаіснасці. Ты не беларус. Ты Вардамацкага ўзгадаваў, так вот у Вардамацкага у апошнім даследаванні, якое было выключна з тымі беларусамі, якія застаюцца ў Беларусі, там сярод іншага быў такі адказ на пытанне: беларус гэта хто? Адказ быў такі: той, хто знаходіцца ў Беларусі, той, хто не з'ехаў. Так вот, мы з табою уже не беларусы, бо мы з'ехалі. Слухай, ну гэта меркаванне кагосьці, а мы з табой думаем інакш. Я зноўку паўтаруся, ёсць цэлае суквецце беларускіх ідэнтычнасцяў, якія нават могуць узаемавыключаць адзін адну. Разумееш, няма ніякай вялікай праблемы. Галоўнае, каб была свабода, і галоўнае, каб жыла, квітнела Беларусь, якую мы все аднолькава на свой уласны лад любім. Вот, бачиш, розныя ёсць ідэнтычнасці, цэлае суквецце ідэнтычнасцяў, но я так думаю, што пераважае мерцаючая ідэнтычнасць і это сам інтуітыўны нацыяналізм. Слухай, я ўвесь час вяртаюся вось да гэтай любові, яшчэ і з цвёрдага пераканання, што адзіны шлях, каб мы маглі захапіць іншых, натхніць іншых нашай з табой ідэнтычнасцю, гэта любоў. А ніякая агрэсія тут не спрацуе. Біць кіем па галаве і казаць размаўляй па-беларуску, гэта не спрацуе. Чалавек наадварот узненавідзіць беларушчыну, бо гэта тое, што б'е яго па галаве цвёрдым прадметам. А калі гэта будзе тое, што заўсёды яго прытуліць да сябе, заўсёды дапаможа, ну гэта ж файна, гэта свае, гэта тутэйшыя. Такім чынам, нацыянальная ідэя ад дарогі Валерыя Руселька. Якая? Працытую каліноўцаў. Каго любіш, люблю Беларусь, то ўзаемна. Вот про любоў, усё про любоў. Гэта ён Евы Вежнавец, которая Светы курс наслухаўся,
я ведаю, що яны там сябручкі такія, так вот Добра, каб не было выключна паводле Каліновска і Евы Вішнавец, дадам яшчэ, але гэта зноўку ж не маё. Вся нацыянальная ідэя у нас даўным-даўно ёсць і прыдуманая, сфармуляваная. Жыве Беларусь. Гэта таксама наша нацыянальная ідэя. Нас увесь час пераконваюць у тым, што мы некі недарэкі, некі недаробленыя, што нас няма, што мы зусім іншыя. А мы папросту кажам: адчапіцеся ад нас. Мы ёсць. Вось у нас ёсць наша зямля, дзе хадзілі нашыя продкі, дзе ходзім мы, дзе будуць хадзіць нашыя дзеці. Мы ёсць. Не замінайце нам папросту жыць, бо жыве Беларусь і жыве вечна. не замінайце нам жыць. Вот, нацыянальная ідэя ад Валерыя Руселіка. У прынцыпе-то, ну, апроч таго, што жыве Беларусь, жыве вечна, і каго любіш, люблю Беларусь. А я люблю размаўляць з Валерым Руселікам. Ну і, Валера, кубачка ў мяне, на жаль, зараз няма, але я табе прыгатаваў вось такі падаруначак у якасці падзякі за ўдзел у нашай праграмы і за твою выдатную нацыянальную ідэю. Вось такі наш логін ад Еўрарадыё, ад праграмы Ідэя X і ад мяне асабіста. Так што, кай ласка, заходзь яшчэ. Дзякуй вялікі, буду заходзіць, можа і кубачак перападзе, а ў гэтай кашульцы абавязкова запішу адзін з сваіх выпускаў на канале. Дзякуй. А вы сачыце і за каналам Валерыя Руселіка, ну і за Еўрарадыё, безумоўна. Жыве Беларусь. Жыве вечна.